Гаспадарства, вітаю! Сёння я хочу трошки падтрымаць ваш навагодні настрой і пагаварыць пра тое, як розныя краіны святкуюць каляды і Новы год. Гэтыя святы паўсюдна адзначаюць у розных кутках свету, але традыцыі, якія іх суправаджаюць, вельмі розныя і непаўторныя. Таму давайте разам адкрыем, як людзі ва ўсім свеце рыхтуюцца да святаў і якія незвычайныя звычаі існуюць. Пачынаем. У Італіі ёсць дзень, калі афіцыйна пачынаецца калядны сезон. 8 снежня гэта і каталіцкае свята беззаганнага зачацця Панны Марыі і дзень, калі многія італьянскія сем'і ставяць і аздабляюць ялінкі. Таксама ў Італіі святкаванне калядаў звязанае з звычаем пазбаўлення ад старога і непатрэбнага. Таму у дзень святкавання італьянцы часта выкідваюць старыя рэчы праз вокны. Гэты звычай увасабляе ідэю аднаўлення. Каб прывабіць новае ў жыцці, трэба пазбавіцца ад усяго старога. Згадзіцеся, гучыць цікава. Але, на жаль, ці шчасце, гэтай традыцыі цяпер няма. Яна сапраўды існавала ў даўнія часы, але толькі ў паўднёвых рэгіёнах краіны. Такая ж самая традыцыя была і ў Паўднёва-Афрыканскай рэспубліцы, але там яе таксама афіцыйна скасавалі. Аднак не варта расчароўвацца, бо падобная і больш бяспечная традыцыя ёсць на Кубе. Кубінцы напярэдадні свята запаўняюць вадою ўвесь посуд, які ёсць у доме, а апоўначы выліваюць яе праз вокны. Такім чынам яны нібыта выліваюць мінулы год. У Грэцыі існуе старая традыцыя дарыць камень на каляды, але яна сёння не такая пашыраная і носіць хутчэй сімвалічны характар. Паводле традыцыі, чалавек, які ідзе святкаваць каляды ў госці, можа прынесці камень і пакласці яго на ганак, каб узычыць гаспадарам багацця і дабрабыту. Лічыцца, што чым большы камень, тым больш багацця ён прынясе ў дом. Яшчэ ў Грэцыі прынята гатаваць пірог, у якім схаваная залатая ці срэбраная манета. Лічыцца, што той, хто знойдзе манету ў сваім кавалачку, будзе шчаслівы на працягу ўсяго наступнага года. У Японіі ў навагоднюю ноч у храмах праводзіцца абрад, назву якога вы бачыце на экране. Галоўная асаблівасць гэтага абраду – 108 удараў званоў. Чаму акурат 108? Кожны удар званоў ачышчае чалавека ад аднаго з 18 адценняў 6 чалавечых заганаў. Легкадуманасць, глупства, прагнасць, злосць, зайздрасць і нясмеласць. 6 на 18 – 108. Таксама ў японцаў ёсць традыцыя купляць маленькія граблі на Новы год, якія называюцца кумаде, што азначае мядзвеж'я лапа. Гэтыя граблі часта аздабляюцца сімвалямі шчасця і багацця і маюць сімвалічнае значэнне. Нагрэбце сабе больш поспеху і дабрабыту на наступны год. У Францыі ёсць традыцыя, якая ўзыходзіць да сярэднявечча і завецца калядная палена. Замыкаецца яна на наступным. Сям'я рыхтуе вялікае палена, часта з вішнёвага дрэва, палівае яго каньяком або віном і спальвае на каляды альбо да Новага года. Асмалкі і галавешкі захоўваюцца як абярэг і паводле павер'яў прыносяць удачу, здароўе і дастатак у дом на наступны год. Але ж сёння гэтая традыцыя перайшла ў сімвалічную форму. Французскія сем'і ў асноўным гатуюць ці купляюць святочны дэсерт у выглядзе палена, што адлюстроўвае тую ж самую ідэю. У краіне Ягоры, якая існуе адно ў маёй галаве, ёсць ненавагодняя традыцыя напамінаць вам, мае паважаныя, што калі вы хочаце падтрымаць мяне і тое, што я раблю, калі ласка, падпішыцеся на мой канал. Упадабайце гэтае відэа і, магчыма, падзяліцеся ім з тымі, каму яно можа быць цікавым. Усё гэта вельмі дапаможа шыранню беларушчыны. Працягваем.
На Філіпінах манеты і круглыя прадметы лічацца сімвалямі фінансавага дабрабыту. Таму напярэдадні Новага года філіпінцы раскладваюць манеты па ўсім доме, каб прыцягнуць заможнасць у наступным годзе. Таксама, каб захаваць багацце, папулярна захоўваць грошы ў кашальках менавіта ў час змены года. У Даніі існуе незвычайны звычай на Новы год біць стары посуд аб дзверы дамоў сяброў і сваякоў. Людзі збіраюць стары посуд на працягу года, а ў навагоднюю ноч ці раніцу 1 студзеня ідуць да дамоў сваіх блізкіх і разбіваюць посуд ля дзвярэй. Паходжанне традыцыі звязанае з ідэяй аднаўлення і ачышчэння. Посуд сімвалізуе негатыў, які назапасіўся за год, а яго разбіццё вызваляе ад старых праблемаў і дае месца для новых магчымасцяў і поспеху. Купанне белага мядзведзя ёсць адной з самых вядомых сучасных навагодніх традыцыяў у Канадзе. У першы дзень Новага года людзі, не мядзведзі, максімум квадроберы, апранаюцца ў купальныя касцюмы і акунаюцца ў халоднай вадзе акіяну, рэк або азёраў. Гэта традыцыя стала папулярнаю ў Канадзе ў 20-х гадах і дагэтуль застаецца даволі пашыраную. Дарэчы, падобная традыцыя ёсць і ў Нідерландах. Таму, калі вы зацікавіліся купаннем белага мядзведзя, у Канаду можна не ехаць. У Сінгапуры у бухце Марына-Бэй дачынна нядаўна пачалі ладзіць адну імпрэзу на Новы год, якая стала новай традыцыяй. Пра што ідзецца? Напярэдадні Новага году людзі спускаюць на ваду белыя кулі, такія вялікія сферы, на якіх яны загадзя пішуць свае мары і жаданні на наступны год. Усё. Вось вам некалькі фотаздымкаў і адказ на першае пытанне, якое, магчыма, у вас узнікла. З чаго яны зробленыя і што з імі робіцца пасля святкавання? Насамрэч усё будзённа. Робяцца кулі з звычайнага плястыку, а пасля святкавання іх збіраюць і перапрацоўваюць. Вось так проста. Без душы. А на гэтым у мяне ўсё. Дзякую за прагляд і спадзяюся, што відэа было цікавым. Калі ж вы маеце свае надзвычайныя навагоднія традыцыі, пішыце іх, калі ласка, у каментарах. Буду рады пра іх пачытаць. А пакуль з блізкімі вас святамі і да сустрэчы!